Алесь, вітаем вас. Подвел выники 28-й республиканский конкурс «Библиотека осяродок национальной культуры». Дарэчы, а яким чынам ён спрыяе пашырэнню цікавасці да бібліятэк з боку самих наведвальнікаў? Сапраўды, гэты конкурс спрыяе развіццю менавіта бібліятэчнай справы, ён дапамагае камплектавацца найноўшымі крыніцамі літаратуры, але ён, што важна, папулярызуе вобраз бібліятэкі і найлепшыя, найноўшыя і найбольш цікавыя хады, которые знойдзены тымі ці іншымі бібліятэкамі. Вельмі часта найлепшыя ідэі нараджаюцца ў сельскіх районных библиотеках, и наша задача их зловить своечасово, подтрымать и раскрыть, популяризовать, показать усім ахвотным, что это такое. Алеш, насамрэч, что являют сегодня собой маленькие библиотеки? Какие задачи они ставят перед собой? Маленьких библиотек нават и не бывает. У нас в Украине больше 7 тысяч библиотек, и все они великие. Нават калі там працуе только один библиотекар, нават калі библиотека уявляет собой один невеличенький покойчик, а все одно это великая установа, якая адыгрывает выключную справу у своим населенном пункте. На жаль, мы маем нават такую ситуацию, что больше у городе ці у вёсцы зусім ніякай няма установы. Ёсць только библиотека, и, адпаведна, библиотека з'яўляецца таким своеасаблівым універсальным месцам комунікацыі, адукацыі. Вельмі часто библиотека, апрача своих основных задач, вырашае яшчэ мільён іншых додатковых задач, звязаных з і популяризацией книги, але і популяризацией культуры. Библиотека займається ідеологією. По всей країні створены центры правовой информации, менавіта на базе публичных библиотек. Уже не перший год пераможцы конкурсу периферийные библиотеки. Але ж падаецца, што ў сталічных бібліятэк больше патэнцыял. Сапраўды, адной з мэтаў конкурса было падтрымаць менавіта сельскія невялічкія бібліятэкі. У нас праходзіць асобнае спаборніцтва для бібліятэк сельскіх і асобнае для бібліятэк гарадскіх. Гэта зроблена адмыслова з мэтаю паставіць пэўную розніцу паміж гэтымі установамі, бо магчымасці, напрыклад, буйных гарадскіх бібліятэк і маленечкіх бібліятэк у сельскай мясцовасці розныя. Сельскія бібліятэкі, на дзіва, вельмі энергічныя. Часам яны больш энергічныя, чым свае вялікія калегі. Праз, напрыклад, бібліятэку ў вёсцы нярэдка працуюць школьнікі, нараджаюць свае вельмі цікавыя творчыя заданні для сярэдняй школы, і гэта ідэі рэалізуюцца менавіта ў бібліятэчнай прасторы і ў далейшым прапануюцца на конкурс. Вельмі часта мы бачым супрацоўніцтва, напрыклад, сельскіх бібліятэк і царкоўных структур. На вось гэтым судакрананні нараджаюцца вельмі цікавыя праекты, навуковыя нават даследаванні, творчыя праекты і гэтак далей. На якія работы сёлета журы звярнула ўвагу? Сёлета на конкурс пададзена даволі шмат работ, звязаных з тэмай вялікай айчыннай вайны. Асобныя бібліятэкі правялі, напрыклад, цэлыя навуковыя даследаванні, прысвечаныя асобным яркім старонкам ваеннага часу ў дадзеным рэгіёне. І вельмі важна, што большасць з іх звярнула ўвагу на лакальны свой мясцовы аспект. Напрыклад, існаванне гета ў тым ці іншым рэгіёне, на гераічныя подзвігі выхадцаў з гэтага рэгіёну і гэтак далей. Таксама хацелася б звярнуць увагу на працы краязнаўчага характару, которая, так бы мовіць, знаходзяць вельмі цікавы некі ход у падачы гэтага матэрыялу. У гульнёвай форме, у форме, напрыклад, віктарын, у форме цікавай інфаграфікі, у форме задач, у тым ліку з выкарыстаннем інфармацыйных тэхналогій, камп'ютарнай тэхнікі, пра стварэнне мабільных дадаткаў. Многія бібліятэкі за апошнія літаральна 10 гадоў стварылі свае краязнаўчыя, напрыклад, рэсурсы, которые абсалютна не саступаюць універсальным рэспубліканскім нейкім энцыклапедычным выданням альбо базам даных, якія ствараюцца ў Мінску. Дзякуючы тым ліку гэтаму конкурсу стымулюецца навукова-даследчая праца школьнікаў, самі бібліятэкары займаюцца гэтай работай, яны робяць апытанні мясцовых жыхароў, запісваюць успаміны, фарміруюць базы, а ўрэшце часта і выдаюць асобныя выданні, прысвечаныя роднай вёсцы, напрыклад. Як пераможцы атрымліваюць свае ўзнагароды? Сама па сабе цырымонія ўзнагароджання пераможцаў рэспубліканскага конкурсу «Бібліятэка асяродак нацыянальнай культуры» заўжды гэта свята. Гэта свята, которое мы ладзім альбо паралельна з Днём беларускага пісьменства ў розных гарадах Беларусі, альбо падчас правядзення вялікага рэспубліканскага міжнароднага форуму «Бібліятэка асяродак нацыянальнай культуры». Мы робім сапраўдны фестываль, мы паказваем гэтыя працы і робім свята з пераможцамі. Алесь, дзякую вам і спадзяемся, што конкурсы надалей будзе спрыяць павазе да бібліятэчнай справы і любові да чытання.